польские казки и поданні. Давным-давно, а може і не так давно, за горами, за лясами, а може недзе недалёка, про Бартыка доктора. Жила в одной вёсцы бедная удава. Быў у яе сын Бартык. Добры быў хлопец, але працы пазбягаў як толькі мог. Ой, Бартык, ты сабе птушачак стругаеш, а курам піць няма чаго. Навошта ваду цягаць? Дождж будзе. Далёкае дзяце? У Кракаў вучыцца. Прыгожы, сам зрабіў. А тая навука, гэта цяжкая праца. Так, але варта. Пайду і я ў Кракаў. Слушна, тады да пабачэння. Я іду вучыцца, стану доктарам, і мы будзем багатыя. Тут ці там, сыну, працаваць усюды трэба. Не турбуйся, мама, дам рады. Хто табе ў гэтым свеце дапаможа? Не плач, я яго папільную. Ты такая разумніца. Можа, ты ведаеш, кудою на Кракаў? Вядома, ведаю. Што гэта? Ты размаўляеш? Ты зачараваная? Скажы, Бартык, ты ідзеш у Кракаў? Ідзеш до Кракова? Так, вучыцца. Стану доктарам і дапамагу маці ў жыцці. Гарачыя клёцкі, гарачыя. Яблыкі, яблыкі. Ратуйте! Поможите! Осторожно! Покличьте доктора! Ой-ой! Ходи со мною. Готова. Дякуй. У мяне няма грошай. Можна я вам службаю адплачу? Згода. Згода? Уставай на вучобу. Навошта? Я тут навучуся лячыць. Як там мой асістэнт? Готовы? Люмбага. Натирайте спину зёлками. Люмбага. Дорогу в школу засыпала. Я ведаю, что раблю, дружа. Бартык, подрыхтуй сироп.
Поеду увез куда хворога. Вернусь простыдень, а ты займися домом. Заткни дюбу. Я до доктора. Я в ухо застудил. Я заменяю доктора. Коли ласка. Бухас коликус. Позбегайте сквозняков, да грейте в ухо зелками. Тетка бурмистра вельми зъедливая. Кожному прыкрость зробить. Ох, я так кепско себе отшуваю. У себя не раздражняюсь. Позбегайте людей. Найлепш выехать у лес. И пить озелки хлорус мухоморус. Як ты тут был без меня? Добро, лечил хворых, да назбирал талеров. Что? Лечил? Лечение людей не забава. Коли ты этого не разумеешь, я вымушен с тобою развитаться. Ты идешь у школу? На во что? До дому вертаюся. Я ж умею лечить. Кого ты хочешь подмануть? Бывай здоровы. Там некто есть. Можешь мне? Да поможи мне, коли ласка. Кто ты такие? Бартек, доктор, а вы? Я смерть, Костуха. Ты идешь пехотою, значит, ты кепский доктор. Значит, я тебе легко одячу за послухи. Домовимся, коли з'явлюся ля ног хворога, лячи яго, як умееш, бо ён і так выздараве. Коли я стану ля головы хворога, я яго забираю згода. Згода. Але коли порушиш домову, жыццём мне за гэта заплатиш, памятай. Я не ашукаеш. А не водзін доктор у свеце, дня мае домовы са смерцю. Цяпер талеры на нас пасыплюцца. Найлепший из докторов. Зерней одразу ведая, кто окрыяе. Обярай у сяго два талеры. Высыпка на языку. Ты день не говорить. И компресс за рамонку. Гарачка. Пите рамонок. Коклюш. Пите адвар рамонку. Компрессы с рамонку. Чому ты у всех хворых лечишь однольково? Я ведаю, что раблю. Не турбуйся. Доктор, дочка Кашталяна непритомная. Ратуйте. Ого, дочка Кашталяна. Ратуйте ее, доктор, я щедро отплачу. Покиньте меня с хворой. Коли ласка, встань ля ног. Мы так не домовлялись.
Я хочу, каб гэтая дзяўчына жыла. Я буду яе лячыць. Ты умееш лячыць гэтак жа, як і слова трымаць. Саступі, калі ласка. Ну, один разок. Гэта праз прыгажосць дзяўчыны ці дзеля талераў кашталяна. Со мной, хлопча, гуляць нельга. Доктор, дачушка, ён жыццё табе выратаваў. Не хачу ніякага доктара. Прэч! Чаго вылупілася? Папраў мне падушкі. Я ж казала, смерці не ашукаеш. Добра, што ты не спрабуеш выслізнуць ад адказнасці. Гэта агеньчыкі жыцця. Святло кожнага тут. Гэты кашталянскай дачкі. А гэты твой. Канец дамовы! Яна выратавала твоё жыццё, таму аддасць сваё! Чароўная птушка і гэтая незвычайная гісторыя змянілі жыццё Бартэка. З таго часу ён працаваў ахвотна і сумленна.